Прывітанне, мяне зовуць Ксенія Шталенкова, і сёння я працягваю чытаць свой раман «Губернскі дэтэктыў. Справа аб крывавых дукатах», хаця застаецца ўжо зусім няшмат. Велькі, 17 верасня 1875 года, чацвер. Вось так нехта выштукоўвае дзеля шчасця фабрыкаваны скарб, а нехта фабрыкуе ўласна каханне. Аднак здараюцца і шчырыя рухі сэрца, што ініцыююць супаданне душаў. Ці ж не з'яўляецца ў такім выпадку каханне скарбам, а таксама ці могуць гэтыя дзве катэгорыі ўзаемна замяняць адна адну? Па шчырасці, я б зараз не адмовілася знайсці файнава золата, каб толькі атрымалася праз гэта ў сына яго здзейсніць іншае намаганне ды быць нарэшце за adorable Рахель. Ды дзе шукаць? Да таго ж, мяне трохі бянтэжыць тое, наколькі ўсё ў жыцці адносна. Розныя людзі будуць адрозна меркаваць пра адно і тое ж здарэнне. Атрымліваецца, фактаў не існуе, ды ўсё залежыць ад нашых вытлумачэнняў. Цікава, раней пра гэта хтось пісаў? Далей за гэтай жа датай тры старонкі шчыльна спісаныя аднастайнымі фразамі з нязначнымі варыяцыямі. Найбольш часта ўжываюцца словы «дукат» і «крывавы», а таксама вытворныя ад іх. Раздзел 10. Панна Пракшына па вяртанні ў Велькі разважала, як знайсці вырашэнне няпростай задачы па вызваленні Штейна. Ды толькі інтуіцыя яе нічога трапнага зараз не падказвала, а яшчэ і тыдзень, які учора на паўдня застаўся ў маёнтку адзін, калі не лічыць кампаніі Ганны Юльёўны, вядома, запатрабаваў да сябе ўвагі. Таму пасля сняданку Яўгенія Канстанціноўна павяла гадаванца трошкі падыхаць апошняй цеплынёй вераснёвага паветра. Пакуль яны кружлялі вакол дома, дзявіца не адрывалася ад мазгавання. Татухна сказаў, што назаўтра яны ўжо выправяцца ў Менск, але як можна з'язджаць адсюль ні з чым? Панна Пракшына адчувала, што разгадка не ідзе зусім блізка, ні па якім коле іх не водзіць, проста не хапае апошняга і найбольш пераканаўчага доказу. А яш не магла яна зразумець, дзе менавіта ён схаваны і што мусіць сабой уяўляць. А тым часам пес, відаць прыгадаўшы непрыстойныя замашкі, шуснуў некуды ў бок. Незадаволена цокнуўшы языком, Яўгенія Канстанціноўна пацягнулася, падабраўшы крысе, шукаць гадаванца. Што за манеру ўзяў, не спытаўшы кідацца абы-куды. Яна дайшла ажно да стайні і там, убачыўшы, як мільгану срэбна кудлаты хвост, зразумела, не надасца ёй надбавіць хуткасці, як атрымае дзявіца на сённяшні дзень на ягіднейшую забаву. Тэдзі і праўда стрымгалоў нёсся да гнойных куч, папярэджваў жа яе падгорскі, але дарэмна. І ўвогуле, не да яго цяпер. Панна Пракшына ўжо і крычала псу і нават гразілася, але бессэнсоўна. Гадаванец усё ж дарваўся да сваёй мары і ажно трэсся ад асалоды, па пеўніцку шоргаючы заднімі лапамі. Толькі што не выбухаў дэманічным рогатам. А вось фурманаў хлопчык, які швэндаўся тут непадалёк, шчыра весяліўся ў голас. «Што ты смяешся?» – ўпікнула яго Яўгенія Канстанціноўна. «Зараз жа пакліч сюды Ганну Юр'юну». Хлопчык нікуды ісці не жадаў, бо думаў дачакацца, чым жа скончыцца імправізаванае прадстаўленне, але панна Пракшына звярнулася да сродкаў зусім непедагагічных і ўсё ж такі прымусіла малога выканаць загад. Яшчэ не хапала, каб яе не слухаліся смаркатыя дзеці, хопіць тэдзінага свавольства. А вось з'язджаюць жа некаторыя ў вясковыя школы, як толькі хапаем вытрымкі? Не, вось гэтак Яўгенія Канстанціноўна дакладна б не здолела. Пакуль жа яна стаяла непадалёк ад прыкрага відовішча, ды ўгаворвала гадаванца спыніцца. Але ж тэдзі. Спрэс перапэцканы, ён выяўляў найвышэйшую радасць, ды нават не збіраўся вяртацца да прыстойнага ладу жыцця. Таму панна Пракшына стаяла да яго трошкі бокам, бо варта было і толькі зірнуць на яго, як моцна заціскала яна сабе рот абедзвюма рукамі і намагалася ўвогуле не ўдыхаць ні высакародных араматаў. Аднак на яе шчасце спяшалася ўжо да Ганна Юр'юна з цэлым узводам ратавальнікаў. З горам усім натоўпам гадаванцы злавілі, пасадзілі ў чысці чобак і панеслі ў маёнтак мыцца. Збіраліся ўжо сыходзіць і панна Пракшына з аканомкай, як дзявіца раптам заўважыла, што з кучы тырчыць нейкая вяроўка і краёчак радна. Ганна Юр'юна схапіла першую палку, што патрапілася ёй пад руку, ды зачапіла шнур, з'явіўся перад іхнімі вачыма невялікі мяшэчак. Яўгенія Канстанціноўна нават забылася на чыстаплюйства і пацягнулася да нечаканай знаходкі. Сэрца яе ўжо рыхтавалася адбіваць трыумфальныя рытмы. Здаецца, яна ведала, што мусіць быць унутры. «Ну што ж, панашка чапляецца», – прабурчала Ганна Юр'юна. «Вось зараз прынясём усё ў маёнтак, асцярожненька развяжам, ды глядзіце ўжо змесціва, колькі будзе заўгодна, абы б не перапэцкаліся, як сабачка ваш. Не гадаванец, а апошні гад». Яўгенія Канстанціноўна спахапілася. Сапраўды, што гэта яна за нецярплівасць такую нягодную выказвае? Але ўнутрана затрапяталася. Вось зараз татухна ўзрадуецца. Дзявіца прыпусціла следам за аканомкай, якая прывязала мяшэчак да палкі, ды несла яго, выцягнуўшы перад сабой падалей, каб не надта смярдзеў.
Добры хоць вецер павяваў у спіну. Але тут яны заўважылі, што бяжыць насустрач фурманава жонка і нешта ў роспачы раве. Падскочыла яна да Ганны Юр'юны, ды як вызверылася, што панна прыкшына ажно адступіла на некалькі крокаў назад. Кабета намагалася адняць мяшэчак, а таксама і кінуцца на Ганну Юр'юну з кулакамі, але ж тая не разгубілася. Зухавата крутанувшыся, яна прыстукнула фурманаву па галаве ўсё той жа палкай. Кабета прысела на кукішкі, ды пачала енчыць нешта неўразумелае, лупячы сябе па лбе. Ды толькі Ганна Юр'юна як след гаркнула на яе, тая ўзнялася і ціхмяна патупала ў маёнтак, працягваючы бубнець. Аканомка ішла за ёй, высока падняўшы трафей над галавой. Вось якія яны бываюць, мясцовыя амазонкі. Як толькі ўзняліся яны на ганак, аканомка гукнула дваровых ды сказала ім замкнуць фурманаву жонку. А панна прыкшына заспяшалася да татухны. Трэба неадкладна з'ездзіць да Снопіна, бо знайшліся ў іх нарэшце яшчэ адна сведка. Толькі б не адмовілася на ўсё распавесці. Канстанцін Мікалаевіч павагаўся. Ці то выпраўляцца да павятовага спраўніка самому, ці то даслаць яму з кімсьці з людзей цыдулку, каб неадкладна збіраўся ў Велькі. А пакуль той будзе ехаць, дык паспее пан Пракшын распытаць кабету і пра першае забойства, і пра наведванне банды, якая змардавала яе мужа. Толькі пачакайце, трэба ж спачатку паглядзець, што ў мяшэчку. Ганна Юр'юна, нямала крывячыся і падрыгваючы ноздрамі, развязала пры зоркім наглядзе пракшыных вяроўкі і высыпала ўсё змесціва на падрыхтаваны для таго паднос. Замільгалі на ім манеты, але ж гарэзліва звінела фабрыкаванае золата зусім недоўга. Россып была нешматлікая, усяго толькі некалькі прыгаршчаў. Так мала, здзівілася Яўгенія Канстанцінаўна. І варта ж было чыніць той бязлад. Тым часам няўхвальна прагудзела аканомка. Нічога ў людзей святога. Яна хацела была нарэшце знесці падалей агідны мяшэчак, які атручваў пахі ў гасцёўні, але пан Пракшын яе спыніў. Ягораўна, толькі не выкідвайце. Гэта ж таксама доказ. Хаця падсюль вынесу, схапіўшы радно двума пальцамі, аканомка сышла з пакоя. А Канстанцін Мікалаевіч разам з дачкой прачынілі вокны і ўзяліся разглядаць манеты. Усе яны былі падобныя да таго галандскага дуката, які паказваў Снопін, і дата была на іх аднолькавая. «Нічога не разумею», – прамурмытаў татухна. Панна Прыкшына ўзняла на яго вочы. І Графчапскі, і Штейн ясна сказалі, «Файнавы штукарства былі разлічаны на калекцыянераў», – патлумачыў Канстанцін Мікалаевіч. «У майстэрні падраблялі старажытныя манеты, але адкуль узяліся гэныя? Няўжо і іх фабрыкавалі?» Мабыць, той адвакат, Гаусман, вырашыў перад ад'ездам нарабіць і такіх, каб можна было потым разлічвацца ў Галандыі, выказала меркаванне дзявіца. Вось і зрабіў файну новую замову, а потым знік. Ці ж недастаткова яму было тых сродкаў, якія яны нагандлявалі праз антыквару? Занадта рызыкоўна. «Чужыя мотивейшн заўжды смяныя», адгукнулася дачка. «І сапраўды, Джэнні, а ну-ка падлічы, колькі іх». Панна Прыкшына акуратна расклала дукаты ў шэрагі па 10 штук. У апошнім не хапала адной манеты. 39, падвяла рахунак дзявіца. І з ноку не сыходзіцца, прызадумаўся татухна. Чаму ж, здзівілася Яўгенія Канстанцінаўна. Таму што знойдзена было яшчэ два дукаты, адзін у флігелі, а другі прынесла шынкару жоўта квітошніца. Зусім не разумею цябе, дзядзі. Ну як жа, ты чула, Джыні, што чалавек, які прыходзіў да Штейна, запытаўся па аплату за працу. Няўжо ж яна складала няроўную колькасць манет? Падазраю, што бацька Штейна проста аддаў усё, што меў, паціснула плячыма дзявіца. Але ж галоўнае пытанне, што менавіта ён меў? Сапраўдныя грошы альбо падробку? Заўважыў татухна. Аднак самі мы гэтага не высветлім, тут патрэбны абазнаны чалавек. Шкада, што Снопін не аддаў тады шынкарскі дукат, маглі б паказаць графу яго. Толькі б гэтых дукатаў не аказалася больш, што мы нідзе іх не знаходзілі зноў, усхвалявалася Яўгенія Канстанцінаўна. Спадзяюся, што так і будзе, дарлінь. А цяпер хадзім, пагаворым з фурманавай жонкай, пакуль не прыехаў наш павятовы спраўнік. Яны схавалі манеты, каб не спакушаць нікога з прыслугі, ды накіраваліся на пакоя, дзе была замкнутая кабета. Знайшлі яе ў надта засмучаным стане. Фурманава румзала і час ад часу пачынала галасіць, наракаючы на нябожчыка мужа, на яго забойцаў, а таксама на лёс. «Адкуль узялося золата?» – строга запытаў яе Канстанцін Мікалаевіч. Тая адварочвалася і закрывала галаву рукамі, змяніўшы тон свайго выцця на зусім ужо жаласны, але штатухну гэта не скарыла, і ён паўтарыў пытанне. Трошкі пасядзеўшы, кабета раптам супакоілася і роўна, быццам бы толькі што не пакутавала яна ад хайстерыкс, прамовіла. «Мужык прынёс». «І адкуль жа ён яго прынёс?» – не адчапліваўся пан Пракшын. Фурманава пажавала вусны, відаць, намагаючыся скеміць, што лепей сказаць, а што не, ды тупа ўтаропілася ў гаспадара.
Падманваць мяне дарэмна, перасцярог татухна. Гэта фурман забіў чалавека ў флігелі і знёс адтуль золата. Ну дык пан і сам усё ведае. Нахабніца пасміхнулася. А мабыць, ты яму дапамагала? Прыжмурыўся Канстанцін Мікалаевіч. Фурманова ўспудзілася, ды зноўку ўзняла крык, нават бухнулася пану прыкшыну ў ногі, так хацела запэўніць, што да забойства ніякага дачынення не мае. Для таго ж паведаміла яна, што ў той вечар, як усё здарылася, з мужам у яе была сварка. Ён заўважыў, што інжынер у флігелі не адзін, соўхаліся за вокнамі дзве постаці, чаго раней ніколі не было. Фурман схадзіў паглядзець і, вярнуўшыся, паведаміў пра золата, а таксама і пра тое, што Штейн некуды патрусіў, прыхапіўшы з сабой невялічкі сакваяж, а ў жытле ягоным застаўся на самоце незнаёмы ім чалавек. Жонка як магла ўпрошвала фурмана больш туды не совацца, ці мала хто там, але што і слухаць не хацеў, абазваў яе дурной бабай, ды нават трошкі натук, каб мені балбатала. А ўжо як сышоў ён, дык не маглі дачакацца, каб яна нават думала, мо некуды знікна зусім. Так што да граху такога яна не спрачынялася. Мо і напраўду так было, падумала панна Прыкшына, прыглядаючыся да фурманавай. І сынок іх, не здаецца, казаў нешта падобнае. Нібыта маці на бацьку з нейкай прычыны так сердавала, што на другі дзень і не збіралася паклапаціцца дзеюн. Але ж не падабалася Евгеніі Канстанціноўні гэтая кабета, якая ўжо маляўніча расказвала пра мяшэчак з грашыма, што ўпершыню пабачыла на ўласныя вочы. Як прывезлі мужа яе на тым тыдні і панства з'ехала, паказаў фурман золата жонцы і сказаў, што хутка зажывуць яны зусім інакш. З'едуць ад сквапнага пана, гэтую заўвагу дзявіца ўвогуле не зразумела, ды набудуць дзе-небудзь зямельку, пабудуюць хатку і будзе ў іх суцэльнае шчасце. Фурман схаваў мяшэчак на стайні і сказаў жонцы маўчаць, што б не здарылася. Вось яна і не прызнавалася, бо баялася, што зноўку пачне муж біць, калі зусім не прыб'е. А як прыйшла Хеўра, дык чаго ж было прызнавацца душагубцам? І так мужыка кравіначку ейную забілі, а тут хаця б золата засталося. Вось толькі пан не аддаваў яго нікому, Фурманава неяк не па-добраму забегала вачыма. А золата, магчыма, і не сапраўднае. Падробка, суха вымавіў Канстанцін Мікалаевіч. І тут яна пачала рагатаць, ажно не магла спыніцца. Паказвала на татухну пальцам і ляпала сабе па каленках, потым пачала душыцца, схапіўшыся за горла, пакуль Ганна Юр'юна, якая ўвесь гэты час была непадалёк, не ўскочыла ў пакой і не выліла на кабету цэлы збан сцюдзёнай вады. «Не варта табе на яе глядзець, Джынні», – татухна павёў дзявіцу прэч. «Што гэта яна так?» – Яўгінія Канстанціновна была ў разгубленасці. «Хутчэй за ўсё не вытрымала напружання», – сказаў пан Пракшын. «Яшчэ і такое расчараванне. Мабыць, яна думала, што паспее скарыстацца гэтымі грашыма. Ёй бы іх хапіла на бесклапотнае жыццё да скону, у выпадку, калі гэтыя манеты сапраўдныя, вядома ж. Мяне цікавіць іншая далей. Для чаго яны спатрэбіліся знаёмцу бацькі нашага інжынера?» «Дык, мабыць, гэта зусім не штукарства файна?» – спытала дзявіца. «Што ты маеш на увазе, Джынні?» – сунуў бровы татухна. «Ну а з якой прычыны мы вырашылі, што гэта абавязкова мусіць быць фабрыкаваныя дукаты? Што калі гэта іхняя частка выручкі? То бок ты думаеш, што яны прадавалі свае падробкі за галандскія дукаты? А гэта верагодна. Гандлявалі ж яны ў замежжы. Таму той чалавек і напраўду проста прыйшоў па сваю долю грошай», – зрабіла выснову пана Пракшына. «Магчыма, магчыма», – паківаў татухна. «Але ж адкуль тады ўзяўся дукат з Эхмунда трэцяга?» На гэтым іх абмеркаванне нязменна заходзіла ў тупік, а ў другой палове дня разам з памагатымі з'явіўся ў маёнтку гучны Снопін, які адразу ж запатрабаваў, каб яго вялі да сведкі. Тая ўсё яшчэ цешылася немаведама чаму, і Канстанцін Мікалаевіч сцісна перадаў павятоваму спраўніку тое, пра што даведаўся сам. «Напэўна, забяром мы гэтую красуньку, каб паразмаўляць на прадмет дадатковых сведчанняў», – абвясціў Снопін. «А то яшчэ глядзі, дом вам падпаліць». «Але ж дазволь Ігнат Андрэевічу дакладніць», – прыпыніў яго татухна. «Толькі ўзамен на свабоду інжынера». «Ды годзе, годзе», – замахаў той рукамі. «Памятаю я пра твайго Штейна. Будзе на днях вызвалены». «Чаму ж на днях? Астатнія доказы пацвярджаюць яго бязвіннасць», – абурыўся пан Пракшын. «І падковы, і словы шынкароўны пераконваюць у гэтым». «Канстанцін Мікалаевіч, ты ж разумееш, не ад мяне тое залежыць, канцылярскія дробязі», – прымірэнча сказаў павятовы спраўнік. «Абяцаю табе, што не пазней за бліжэйшую суботу будзе Людвіг Восіпавіч ужо на свабодзе». Перадаўшы ўсе доказы, што былі сёння знойдзены, а таксама напаіўшы Снопіна духмянай гарбатай, Прыкшыны выйшлі на ганак праводзіць Ігната Андрэевіча. Фурманава разам з яго памагатымі ўжо выправілася з-за брама, а павятовы спраўнік абяцаў Канстанціну Мікалаевічу, як будзе цалкам закрытая справа, абавязкова адзначыць удалае яе завяршэнне. «Вось выйду ў адстаўку, абавязкова ўключу гісторыку гэтую ў свае мемуары», – літуценна ўздыхнуў Снопін. «Э, не, мой дружа», – заўпарціўся татух, наківаючы ў бок дачкі. «Ёсць у нас іншы прэтэндэнт у крымінальныя храністы». «Сапраўды?» –
Ну, с Евгения Константиновна, не смею попярэчыць. Павятовы спраўнік пакланіўся дзявіцы. Ды што вы, засмяялася тая. Я амаль не пачынала, пакуль нават назву ніяк не прыдумаю. Добрая назва палова кнігі. З выглядам сапраўднага аматара прысудзіў Снопін. Справа аб крывавых дукатах. Як вам? Ды не, занадта пафасна гучыць, зморшчыла нос панна Прыкшына. Усё-ўсё, больш не лезу з парадамі. Але ж калі раптам спатрэбіцца сышчыцкае вока, дык звяртайцеся. Яны развіталіся, і Снопін залез у сваю брычку, махаючы рукой. Ну вось, Джыні, цяпер і мы можам ехаць дамоў, сказаў татухна. Здаецца, усё скончылася. Раніцы, калі яны ўжо амаль сабраліся, і панна Прыкшына пільна вартавала Тэдзі, каб той зноўку не запэцкаў кузіры, завітала да іх шынкароўна. Яна паспела даведацца, што яе каханага Людвіга Восіпавіча хутка вызваліць і прыйшла падзякаваць. Была яна ў такім узнёслым стане, што нават пацалавала Яўгенія Канстанціновна руку. Ну што гэта вы збянтэжылася дзявіцы і ўзяла далоні Рахелі ў свае? Доўг кожнага чалавека, дамагчыся справядлівасці. Шынкароўна засмяялася і заплакала адначасова, але гэта былі шчырыя ды радасныя слёзы. Панна Прыкшына ў чарговы раз захапілася светлай прыгажосцю гэтай дзяўчыны, а па дарозе дадому думала пра тое, што духоўная сіла і высакароднасць, здаецца, зусім не залежыць ад паходжання. Прынамсі, Рахель Гольц была таму доказам. Як жа хораша, што цяпер яны з інжынерам будуць разам. Пажэняцца ды складуць шчасце адно аднаму. Вось і яна прыклала руку, каб гэта сталася магчымым. Вядома ж, Яўгенія Канстанціновна зусім не пра зганараванне гэтак падумала, а проста прыемна асэнсоўвае, што зрабіла яна добрую рэч. Як гэта там разважала яе ўлюбёная міс Беннет сёстрамі? Адна справа пустое vanity – славалюбства. А вось жа ў здаровым pride – гонары. Нічога кепскага і няма. Але чым бліжэй яны пад'язджалі да Менска, тым больш дзявіца пахмурнела. Цікава, Падгорскі яшчэ ў губернскім горадзе, альбо выправіўся ў чарговую бізнес-вандроўку. Усё ж такі кепска яна з ім абышлася. Вось бы пабачыцца яшчэ разок. Дарэчы, і ў міс Беннет не адразу атрымалася зразумець саму сябе. Было ж, спярша памылілася, а потым быў ёй дадзены другі шанс замець каханне. Вось і ў Яўгеніі Канстанціновне. Трэба неяк схітрыцца і незнарок спаткацца з Андрэем Вікенцівічам. Дарэчы, хаця насамрэч зусім не, але чамусьці панна Прыкшына прыгадала пра нешта яшчэ менавіта зараз. Што ж там з бандай? Дзявіца ажно падскочыла на месцы. Ліхадзейскую тройцу так і не злавілі, ды толькі куды ж яны зніклі? А мабыць, ужо няма аб чым пераймацца і можна проста жыць далей, паціху абдумваючы свой геніяльны твор? Калі яны зайшлі ў дом, Яўгенія Канстанціновна ад парога пачала ва ўсіх фарбах распавядаць матухні з бабуляй аб апошніх здарэннях. «Ды не часціш ты, Генька, галава ад цябе баліць», – паскардзілася пані Канстанцыя. «Вось зараз паабедаем і ўсё распавядзеш. Толькі Ірада замкні дзе-небудзь, а то ўжо немагчыма трываць, як ён ежу кленчыць». «Між іншым, мадам, без Тэдзі мы б так нічога і не дамагліся. Пакрыўдзілася панна Прыкшына. Гэта ж ён знайшоў на стайні дукаты». «Глядзіш ты», – разгубілася бабуля. «Думалі, гаўнаед, а ён золотошукальнік». «Маман», – абурана ўсклікнула матухна. «Які вы прыклад падаяце жэнюшцы?» Пані Канстанцыя толькі адмахнулася і паважна аддалілася ў сталовую. Але ж не паспелі яны скончыць дынер, як сёння адбыўся з нагоды іх вяртання значна раней. Які сёння адбыўся з нагоды іх вяртання значна раней, з візітам завітала Каця Мацвеева. «Женя, Женя, што я табе зараз абвешчу?» Яна ледзь не задыхалася ад захаплення. «Ці то ад нейкай навіны, ці то ад уласнай асобы. Ты зараз проста памрэш!» Толькі б сама гэтага не зрабіла наўпрост у іхній гасцёўні. «Пазбаўце!» Панна Прыкшына празмерным намаганнем выявіла на сваім твары зацікаўленасць. «Я выходжу замуж!» Каця залямантавала так, што Яўгенія Канстанціновна, здаецца, пачула з бабулінага будуара яшчэ адно новае слоўка. «Сапраўды? Спадзяюся, гэта годны чалавек?» Дзявіца кісла усміхнулася. «О, Женя, на свеце больш няма такіх, як ён!» Сяброўка нават не думала сунімацца. «Залаты бландзін! Мужнае падбароддзе!» «Калі ласка, не крычы так», – попрасіла панна Прыкшына. «А вусы? О, Божа, якія ў яго вусы!» Каця перайшла на вусцішны шэпт і нават зажмурлася. Яўгенія Канстанціновна фыркнула. «Толькі не кажы, што ты выходзіш замуж праз вусы. Мусіць жа ён мець і якія іншыя вартасці». «Вядома ж, я ўсё высветліла», – будзёна паведаміла яе суседка. «Цукровая вытворчасць. Сетка па ўсіх заходніх губернях. Зараз вось думае пачаць лесапільнае прадпрыемства. Альбо гэта ён з кімсьці з'ядноўваецца. Па шчырасці, я гэта не зразумела, але ж якая розніца? Я ж не буду за гэтым сачыць. Мае некалькі маёнткаў. Вельмі часта. Ты чуеш мяне? Вельмі часта бываю ў Еўропе. А гэта што значыць? Што гэта значыць, Женя?» «Што?» – за магільным голасам спытала панна Прыкшына. «Толькі б гэта было супадзенне.
Як што? Ты зусім някемлівая? Гэта значыць, што я буду зяць ва ўсіх замежных сталіцах адразу. Толькі калі ласка не зайздросць. Уяві, якія ў мяне будуць уборы, а якія фрызуры. Суседка адкінулася на канапе назад, ды задрыгала ў прачуванні ножкамі. І як жа яго імя? Квола прамовіла Яўгенія Канстанціна, жадаючы зараз жа задушыць яе. Андрэй Вікенцівіч Падгорскі, праспявала дранькаця. Панна Прыкшына змрочна зірнула на падушкі, што спакушалі яе ўчыніць злачынства, а сяброўка тым часам працягвала. А як ужо матух нацешыцца? Яна кажа, што мы так пасуем адно аднаму, і па нораве, і па знешнім выглядзе. І што, матухна дазваляе табе з ім бавіць час сам-насам? Яўгенія Канстанціна разважала, ці будзе пасаваць Каці пунцовы сіняк. Ну што ты, Жэня, сяброўка трохі павагалася і прызналася. Насамрэч гэта ўсё пакуль таямніца. Ён яшчэ не зрабіў мне прапановы, але чакай, чакай, кажуць, што ён цвёрда мае на мэце ажаніцца і зараз якраз шукае адпаведную нявесту. Вядома ж, усё ўжо вырашана. Мы так добра ладзім. Мне здаецца, ён разумее мяне з паўслова, і я яго таксама. А ведаеш чаму? Ну, калі яна не сціхне, панна Прыкшына дакладна зробіць штосьці благое. 8 год! У нас ідэальная розніца ва ўзросце. Ну, ды годзе, мне зараз трэба неадкладна бегчы на прымерку новай сукенкі. А потым адразу ляцець да яго, майго адзінага Андрэя Вікенцівіча. А ведаеш, што значыць яго імя? Хочаш, раскажу? Хочаш? Не хачу, прабурчала Яўгенія Канстанціновна і сама запыталася, каб толькі Каця не завяла сваё лапатанне надалей. А куды гэта ты да яго едзеш? Ой, ды не да яго, ну як ты такое магла толькі падумаць? Ускрыкнула яе суседка. Кожны дзень паміж 3 і 4 папаўдні ён п'е каву ў Венгрыжэцкага. Мы там і сустрэліся ўпершыню. Упершыню? Перапытала панна Прыкшына. Так, учора, адказала Каця. Ну ўсё, мне час ісці. Магчым, гэта амаль апошняя нашая сустрэча, Жэня. Але я буду табе пісаць з Еўропы і абавязкова дасылаць паштоўку з кожнага горада. Ты ж мая лепшая сяброўка. Яна паскочыла да Яўгеніі Канстанціноўны, каб расцалаваць на развітанне, але дзявіца нават не падумала да яе нахіляцца. Таму Каця проста абняла яе, упёршыся галавой у грудзі, усхліпнула і знікла. А ў галаве панны Прыкшыной саспеў дзёрзкі план. Зірнуўшы на гадзіннік, яна адзначыла, што якраз набліжаецца да 3 і пад выглядам шпацыру Стэдзі заспіралася на вуліцу. Дык вось яно значыцца як. Ужо паўменска запісала сабе ў жаніхі гэтага шальмяца. І зразумела ж, не беспадстаўна. Яна ведала, яна адчувала з самага пачатку, што гэты чалавек не прынясе ёй шчасця. Было ж бачна па небяспечных вачах яго. Не, лепей зараз не думаць пра яго вочы. І пра вусы, і пра ўвесь гэты паказны зух. Толькі падумаць, у насмешку ёй цяпер абраў ён у якасці рэзідэнцыі для прыёму бязглуздых дзявіц ейную ўлюбёную кандытарскую, літаральна пад яе вокнамі. Ніякага ўяўлення пра годнасць. Панна Прыкшына выйшла з параднага і адпусціла Тэдзі, няхай трошкі прабяжыцца пасля дзінар, а сама грозна крочыла следам, складаючы ў думках выкрывальную прамову. Вось зараз яна ўварвецца ўнутр, і на вачах ва ўсіх замілаваных паненак і іх патуральніц распусты мамулек голасна заявіць, кім ёсць гэты пан і чаго ён варты. Ды толькі не паспела Яўгенія Канстанціновна нават наблізіцца да ўваходных дзвярэй, як нехта схапіў яе за локаць. Дзявіца ў абурэнні скасавурыла вочы і ледзь не самлела. На камлюкаватай руцэ не хапала аднаго пальца. На гэтым на сёння ўсё, але заўтра абавязкова будзе працяг. Пока-пока!